Добрага дня. Год таму, ну, дакладней крышку больш за год таму, я пісаў пра тое, што дзяржава будзе ўводзіць курапаты ў афіцыйны дыскурс. Калі ў памяці былі пратэсты супраць будаўніцтва офіснага цэнтра, ну, альбо гандлёвага офіснага цэнтра паблізу месца масавых расстрэлаў. І на той момант рэакцыя афіцыйных органаў беларускай дзяржавы была досыць цікавай і нетыповай. Пратэстоўцы мала таго, што не затрымлівалі, пратэстоўцы больш-менш, калі не падтрымлівалі, то прынамсі на іх не звярталі ўвагу, і функцыя дзяржавы звялася да функцыі арбітра. Пасля гэтага адбыліся некалькі рэчаў, а менавіта беларуская дзяржава, у асобе, у тым ліку і Александр Лукашенко, расставила кропкі над «і» у гісторыі з курапатамі, заявілі, што гэта месца масавых расстрэлаў. Пры гэтым увялі, натуральна, крышку іншыя тэзы, чым тое, што агучвалі лідары апазіцыі, змягчылі ацэнкі у дачыненні да этнічнага складніка, так прызналі, што гэта расстрэлы беларусаў, але змягчылі, што расстрэльвалі у тым ліку іншыя нацыянальнасці, і натуральна, што адмовіліся ад тэзы, што расстрэльвалі толькі прадстаўнікі расійскай ды іншых нацыянальнасцей. Натуральна, бо у НКВД альбо НКУС натуральна, што былі розныя службоўцы. Быў абвешчаны, калі памяці, конкурс на мемарыяльны знак, інша. У той жа час чарговы раз усплыла гісторыя так званага бульба-школа. Зараз рэстарацыя «Поедем». Праходзіць крышку больш за год, тэма курапатаў пакрысе сыходзіць з першых палос газетаў, сыходзіць з галоўных палос, і тут праходзіць інфармацыя, што рэстарацыю збіраюцца адчыняць. Што мы бачым далей? Мы бачым далей пратэсты з пэўнай групы актывістаў. Другое, мы бачым паўтор той же самай рэакцыі дзяржавы. Гэта азначае, што нават калі міністр унутраных спраў заяўляе, што не будзе затрымліваць гэтых людзей, ну, для Беларусі, для Менску гэта, мякка кажучы, дзіўна. Мы бачым сітуацыю, калі спрабуюць у тым ліку штрафаваць тых наведвальнікаў рэстарацыі «Поедем», якія дазволілі сабе пэўныя агрэсіўныя крокі што да пратэстоўцаў. Нетыповая для беларускай сітуацыі рэакцыя ўладаў, нетыповая для Беларусі сама гісторыя, і нетыповая функцыя дзяржавы. Таму што, па ідэі, мусілі разганяць, яшчэ раз паўторю. Але маем тое, што маем. Цяпер давайте падумаем, для чаго і якім чынам гэта будзе выкарыстоўвацца. Дзяржава сапраўды, яна працягвае ўводзіць курапаты ў афіцыйны дыскурс, яна працягвае ўводзіць курапаты ў, калі можна так сказаць, рамкі афіцыйнай беларускай гісторыі. Яна такім чынам з аднаго боку перахоплівае яшчэ адзін сімвал, які стаў у тым ліку сімвалам барацьбы з рэжымам, спачатку савецкім, пасля рэжыму Лукашенка. Другое, дзяржава, яна вельмі цікава і вельмі паказальна, яна дэманструе сваю новую функцыю. У тым разе, калі пратэсты не носяць, скажем так, антылукашэнкаўскі характар, то дзяржава схільна выступаць у ролі арбітра. Кшталту, вы самі разбірайцеся, а мы выключна скарыстаемся сваім правам абараняць і той, і другой бок у разе, калі хтосьці удасца альбо пойдзе на гвалтоўныя дзеянні. Напрыклад, сённяшняя інфармацыя укопвання крыжоў на працёлачнай дарозе, гэта ўжо за межамі курапату. На гэта не было афіцыйнай рэакцыі ніякай. Сёння ж прайшла інфармацыя пра тое, што пра курапаты выказаўся пан Чэргінец, той самы, які быў асноўным абаронцам, назовем так, савецкай дактрыны беларускай гісторыі. І раптам ён заявіў, што нават праязджаючы міма рэстарацыі «Поедем», былы бульба-школы, ён будзе адварочвацца. Ну і некалькі яшчэ дзіўных момантаў, а менавіта абсалютна адсутнасць рэакцыі на даследаванне, хто з'яўляецца новым уладальнікам, што было раней. І тут, як на мою думку, варта падумаць пра тое, чым можа стаць гэта не адбыўшыся бульба-школ і з вельмі вялікай верагоднасцю не адбыўшыся рэстаран «Поедем». Недалек учора Савецкая Беларусі прадставіла 3 варыянта мемарыяльнага знаку, які будзе устаноўлены за кошт дзяржавы ў курапатах. Адразу кідаецца вочы. Все 3 варыянты, яны працягваюць логіку і працягваюць філасофію, якая была зададзена стваральнікамі народнага мемарыяла. Все 3 яны абапіраюцца на сімвал крыжа, і все 3 упісваюцца в ужо існуючыя крыжы ў курапатах.
Такім чынам дзяржава таксама спрабуе зрабіць знак, што яна ідзе, калі можна так сказаць, у рэчышчы, які зададзены, так мовіць, народнымі масамі. Лукашенко спрабуе прадэманстраваць тое, што ён гатовы слухаць у тым ліку сваіх апанентаў. З другого боку, падняццё шуму вакол і пратэсты вакол новай рэстарацыі, натуральна падымаюць градус успрыняцця саміх курапатаў. Яны дазваляюць нанова адыграць гісторыю расстрэлу, нанова пагаварыць пра гэта, нанова у тым ліку пагаварыць пра грамадзянскую супольнасць і адносіны бізнеса з уладамі. Таму што, напрыклад, інфармацыя пра будаўнікоў ёсць такая пра гісторыю будаўніцтва гэтага бульба-школа, буду называць яго так. Ёсць інфармацыя пра тое, што забудоўнікі пачалі будаўніцтва без поўнага камплекта дазваляльнай дакументацыі, за што яны былі аштрафаваны, але сам комплекс не быў знішчаны. Цяпер фактычна што атрымлівае дзяржава і Лукашенко. З аднаго боку, гэта пэўны крок, калі можна так сказаць, насустрач той часткі з апанентаў, з кім яны, каго яны ўспрымаюць адэкватнымі субяседнікамі, з кім яны дапускаюць дыялог, гэта раз. Другое, дэманстрацыя ў тым ліку на заходнім вектары тое, што сам Лукашенко мяняецца, што ён не такі ўжо дыктатар, ён гатовы выступаць выключна ў ролі арбітра і не болей за тое. Дэманстрацыя пэўнай мяккасці. Так, яшчэ раз падкрэслю, гэта адбываецца ў тым ліку за кошт таго, што пратэсты не выводзяцца на палітычны ўзровень, пратэсты носяць характар выступаў супраць забудоўшчыка, супраць палітыкі, асобнай камерцыйнай структуры. То бишь, дзяржава за сабой сталбіць функцыю арбітра, і гэта нармальная функцыя. Што будзе далей? А далей вельмі цікава. З аднаго боку, ёсць тры варыянты, чым можа скончыцца гісторыя вакол гэтай рэстарацыі. Паколькі рэстарацыя на каштуе грошы, людзі ўклаліся. Ёсць тры варыянты. Першы варыянт, што яны дэманстратыўна адмовяцца ад запуску гэтай рэстарацыі альбо спыняць яе існаванне, і пасля будзе вырашацца пытанне у тым ліку перадачы ва ўласнасць. Гэта нават дзяржаве. Варыянт першы. Варыянт другі. Рэстарацыя будзе адчынена насуперак всему, але тут я дуже моцна сумнююся, бо гэта б'е у першы чаргу па гульні самой дзяржавы. Таму варыянт трэці, гэта самі уладальнікі, яны не столькі насуперак пратэстам, колькі яны могуць пайсці так званым украінскім сцэнарыем. У краіне таксама досыць часта вынікаюць пратэсты супраць той ці іншай забудовы, і частка забудоўнікаў, яна вырашае пытанне, проста даўшы пэўную колькасць грошай лідарам пратэсту. Пратэсты такім чынам сыходзяць на нуль. На сёння дзяржава мае адносна невялікую, але стабільную групу пратэстоўцаў, якая мае схільнасць да пэўнага пашырэння, але без крытычнай колькасці з пункту гледжання бяспекі альбо небяспекі ўзнікнення новых масавых акцый. Таму гэты пратэст носіць, прашу прабачэння, як бы там не было, лакальны характар, таму што хваля ў Фейсбуку вялікая, рэальных пратэстоўцаў не так багата. Другое, калі гаворка ідзе пра мемарыял, як бы цынічна гэта не гучала, але ў любым мемарыяле, калі гэта сапраўды мемарыяльны комплекс, мае быць месца для адміністрацыі, мае быць месца для некага музея, і як бы там не было, мае быць месца у тым ліку для таго, што структура, якая займаецца грамадскім харчаваннем. Бо альбо турысты, альбо проста наведвальнікі на час ад часу хочуць пакушаць. Натуральна, што ў такіх месцах няма забаўляльнай часткі, там ёсць проста, груба кажучы, кухня, сталы, дзе можна паесці і дзе можна заадно атрымаць інфармацыю. І такім чынам, калі казаць пра будучыню, я все больш і больш схіляюся да таго, што рана ці позна уладальнікі гэтага бульба-школа альбо рэстарацыі паедзем. Яны паспрабуюць знайсці кампраміс з дзяржавай і, магчыма, у тым ліку з пратэстоўцамі. А менавіта, адклаўшы альбо перафарматаваўшы запуск сваёй рэстарацыі, і з цягам часу вельмі можа быць, што гэта рэстарацыя будзе перададзена менавіта дзяржаве, альбо якой-небудзь структуры, якая будзе апекавацца новым мемарыялам, а мемарыял Лукашенко будзе адкрываць у Курапатах, як бы камусьці гэтага не хацелася. Таму будзе перададзена, і вельмі можа быць, што ў гэтай рэстарацыі у тым ліку сярод іншага будзе і адміністрацыйны корпус, і зноў-такі, як бы камусьці гэта не хацелася, у тым ліку будзе структура грамадскага харчавання. Магчыма, з тымі ж самымі уладальнікамі. Іншая справа, што не будзе забаўляльнай часткі. Што датычна ў агуле лёсу Курапат, то мы бачым другую частку марлезёнскага балета пад назвай «Увода Курапатаў у афіцыйную гістарыёграфію».
кепска гэта ці добра, ну можна доўга спрачацца з кшталту бруднымі рукамі, нельга рабіць там святую гісторыю і гэтак далей. З іншага боку, патэнцыял, назовем так, апаненту Александра Лукашэнка альбо нацыянальна арыентаваных сіл на сёння ён досыць нізкі. Гэта трэба прызнаць. Для таго, каб перамагаць, трэба прызнаць, прынамсі, дзе ты знаходзішся зараз. І калі ўлада ідзе ў тваім накірунку, калі ўлада ідзе на стварэнне пэўнага асяродку, які можна пасля выкарыстаць у тым ліку у сваёй працы, у сваёй палітычнай, ідэалагічнай іншай працы на сваю карысць, то чаму б на гэта не пагаджацца? Я не кажу, што ісці там цалкам з белым сцягам, без чырвонай стужкі і проста здавацца адміністрацыю прэзідэнта. Не, удзельнічаць у дыялогу. Пры гэтым, натуральна, надалей праяўляць катэгарычнае і неўспрыняццё ідэі выключна забаўляльнага захаду каля курапату. Гэта сапраўды блюзнерства. Але калі будзе перафарматаванне, калі будзе змена структуры працы, калі будзе змена самого характару, самой філасофіі гэтай установы, то, в прынцыпе, я бачу магчымасці пэўнага паразумення, у тым ліку сённяшніх пратэстоўцаў і сённяшняй улады. Прынамсі, тое, што я назіраю станам на сёння па рэакцыі дзяржаўных органаў, яны максімальна у тых межах, якіх існуюць, яны максімальна актыўна даюць падобныя знакі. Кшталту, хлопцы, вы разбірайцеся самі, калі уладальнік дойдзе да стану кіпення, умешаецца дзяржава і будзе прапаноўваць варыянты выхаду з крызы. Адпаведна, на сёння тых, хто пратэстуе, яны мусяць таксама для сябе сфармуляваць, у якім выглядзе можа існаваць ці не можа існаваць гэта пляцоўка, гэты будынак каля курапату. Таму што, яшчэ раз патру, сам знос, менавіта рэзкі, ён вельмі мала верагодны. Хутчэй за ўсё, будынкі застануцца. Адпаведна, трэба думаць, якім чынам перафарматаваць іх працу, каб яны замест раздражнення, каб яны арганічным чынам сталі часткай будучага мемарыяла курапату. Бо памяць пра загінуўшых, яна не мае, калі можна так сказаць, не мусіць мець сённяшняй сіўхвіліннай палітычныя патрэбы. Альбо яна ёсць, незалежна ад таго, хто сядзіць на Карла Маркса там, ці ў адміністрацыі прэзідэнта, ці дзесьці яшчэ, яна мусіць быць. Адпаведна, ці там будуць пралукашэнкаўцы, ці там будуць дэмакраты, тэма курапату мусіць гучаць. Тое, што яна гучыць зараз, гэта ўжо добра. Адпаведна, каб яна гучала надалей, каб яна надалей станавілася часткай, у тым ліку дзяржаўнай палітыкі, трэба думаць, якім чынам выкарыстоўваць тыя знакі, якія падае табе дзяржава. На гэтым все. Калі відэо спадабалось, лайкайце, подписывайтесь на канал, шарьте, распаўсюджвайце далей. Всяго вам найлепшых.